Алілуя. Мір і радасць нам прынёс. Алілуя. Ён у славе і красе. Алілуя. На зямлі спявайце ўсе. Алілуя. Шлях адкрыўся нам правы. Алілуя. Дзе Хрыстос, там будзем мы. Алілуя. Хто з Хрыстом тут на зямлі. Алілуя. Будзе з Ім на вышыні. Алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Мужы галілейскія, чаму стаіце, углядаючыся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас у неба, прыйдзе гэтаксама, як вы бачылі Яго ўзыходзячым на неба. Алілуя. У мяне пытанне на засыпку на пачатак. Куды дзелася фігура? Хрыстус у неба ўшоў. Усё, унебаўшэсце азначае гэту вялікую ўрачыстасць. І таму фігуры спакойна ніхто не ўкраў, сам пашоў. І сёння асаблівым чынам менавіта хочам углядацца ў неба. Хай кожная святая імша, кожнае спатканне з Богам будзе момантам, калі мы будзем ад гэтых зямных спраў адыходзіць, больш звяртаць на жыццё духоўнае. І хоць, можа, цяжка, як сённяшняй пагоды, цяжка, бо зонцік мяшае на неба глянуць, цяжка, бо трэба глядзець, каб у лужыне не ўтапіцца. І так наша жыццё. Поэтому усе наши справы даручаем Пану Богу. А гэтую святую імшу ахвярую за сем'і нашай парафіі, просячы для іх Божага благаслаўлення і жыцця ў сапраўднай любові. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем. Святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны Божа, унебаўшэсце Твайго Сына, гэта ўзвышэнне чалавечай натуры. Прымі ад нас падзяку, якую мы поўнай святой радасці Табе ўзносім, з надзеяй, што як члены містычнага цела Хрыста злучымся з Ім, нашым Галавой, у вечнай славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Першую кнігу я напісаў, Тэафіле, пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў і перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіць з Ерузалема, але чакаць абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты абудуеш каралеўства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай. Але прымеце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Ерузалеме, і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас да неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Усе народы, пляскайце ў далоні. Радасным голасам усклікайце Богу. Бо грозны Пан Найвышэйшы, вялікі Валадар над усёй зямлёй. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы, Пан пры гуках трубы. Спявайце Богу, спявайце, спявайце нашаму Валадару, спявайце. Узнёсся Бог пад Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, Бог Пана нашага Езуса Хрыста, Айцец славы, даў вам духа мудрасці і адкрыцця ў пазнанні Яго, і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага, і якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай для святых, якая нязмерная веліч моцы Ягонай у нас, веруючых, праз дзеянне магутнай сілы Ягонай, якую Ён выявіў у Хрысце, калі ўваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруч сябе на нябёсах, вышэйшы за ўсялякае княжанне і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі Ягоныя, і паставіў Яго над усім галавою Касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава сталася целам і пасялілася між намі. І бачылі мы славу Ягоную. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Заканчэнне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Езус з'явіўся 11 і сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле ўсякаму стварэнню. Хто паверыць і акрысціцца, будзе збаўлены, а хто не паверыць, будзе асуджаны. Тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць такія знакі. У імя Маё будуць выганяць злых духаў, будуць размаўляць новымі мовамі, змеяў рукамі браць будуць, і калі штосьці атрутнае вып'юць, не зашкодзіць ім. На хворых будуць ускладаць рукі, і яны выздаравеюць». І Пан Езус пасля размовы з імі ўзнёсся ў неба і сеў праваруч Бога, а яны пайшлі і паўсюль абвяшчалі Евангелле. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў слова знакамі, што яму спадарожнічалі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. На пачатак апавядання. Да аднаго ксяндза прыходзіць чалавек і кажа: «Ксёндз, не маю сэнса жыцця, не ведаю, што ўжо рабіць. Акончыў вялікі універсітэт, сабе фірму зрабіў, шмат грошай маю, ужо не ведаю, што рабіць. Дзе які тут сэнс майго жыцця?» А ксёндз кажа яму: «Выйдзі з касцёла, і направа ёсць дарога. Сядь в сваю дарагую машыну, праедзься 20 кіламетраў і даедзеш да цэлі». Мужчына так падумаў, кажа: «За 20 кіламетраў могілкі». І так паглядзеў на ксяндза, ну, але ксёндз гаворыць, ну то паслухмянасць, трэба ехаць, нікуды ж не дзенешся. І сеў мужчына ў машыну і паехаў. Па дарозе спаткаў чалавека, які тожа ехаў машынай, кола спусціла, памог яму направіць. Потым бачыць, ідзе бабуля, астанавіўся, акурат выйшла, яна таксама ехала на гэтыя могілкі. І ўрэшце рэшт прыехаў туды, дапамог гэтай бабулі зайсці на магілу да яго мужа. І наконец, калі прыйшоў да сваёй машыны, убачыў пасярэдзіне вельмі прыгожы крыж і зразумеў, пра што яму гаварыў ксёндз, што сэнс нашага жыцця — гэта дайсці да збаўлення. А гэта дарога, яна выкананая праз добрыя ўчынкі, якія чынім у. у нашым жыцці. І сёння падобныя словы і падобную дарогу нам паказвае Езус Хрыстус. Сёння ў Евангеллі мы пачулі апошнія словы, якія сказаў Езус да сваіх вучняў. Вучняў, і гэтыя словы, можна сказаць, яны з'яўляюцца такім асаблівым запаветам. І гэтыя словы Езус кіруе да кожнага з нас. Першае: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелле усякаму стварэнню». Канкрэтная функцыя: трэба ўстаць і ісці. Часамі лянота прыходзіць, асаблівым чынам у жыцці духоўным. Не хочацца і ружанец лішні раз узяць у руку, не хочацца пайсці дзе камусьці дапамагчы, дзесьці на кухні цэлы стос тарэлак брудных, але не хочацца пайсці памыць, маме дапамагчы. Ну, так ужо ёсць, лянота папросту прыходзіць у жыццё. Але Езус сёння гаворыць: «Ідзіце». Таксама прыпамінаецца гэтыя вучні, якія пасля смерці Хрыста зачыніліся на глуха ў вячэрніку і нават баяліся выйсці адтуль, сядзелі, баяліся. Але Езус сёння гаворыць: «Ідзіце». І менавіта гэта «ідзіце» маем выконваць. Маем учыніць як найбольш добрага адзін для аднаго. Часамі так здараецца, можа, вам штосьці дапамагчы, а яны: «Ксяндзок спакойна сам не выканае». Я гавару: «Нават не дасце мне добры учынак зрабіць. Ксёндз тоже ж мусіць быць збаўлены. Ну а як без добрых учынкаў у жыцці?» І па гэтаму сапраўды маем выканаць і прыслухацца да гэтых першых словаў. Маем чыніць, маем рабіць гэтыя добрыя учынкі. Далей: «Абвяшчайце Евангелле усякаму стварэнню». Перадусім, каб абвяшчаць гэта Евангелле, яго трэба добра знаць і добра яго практыкаваць. І ад гэтага трэба распачаць. Ну, бо усялякіх рэчаў мы ў жыцці наслухаемся. Слухаем тэлевізар, слухаем інтэрнэт, які гаворыць нават, сколькі крокаў зрабіць, сколькі з'есці, каб не патаўсцець. Папросту ўсё слухаем і ўсё выконваем. А чым мы такія паслушныя на заклік Езуса, які нас вучыць, які дае нам канкрэтныя рэчы для нашага жыцця патрэбныя, перадусім для нашага жыцця духоўнага? Гэта іншая справа. І па гэтаму сапраўды маем пазнаць гэтую Евангелію, добрую навіну, і абвяшчаць яе. Канешне, цяжка яе абвяшчаць, не гаворачы якомусь іншаму чалавеку, якога проста так спаткалася на двары, але цяжка таксама у нашых сем'ях, і аб гэтым добра ведаем. Але так паглядзіце, каб хоць аднаму чалавеку ў жыцці абвясціць добрую навіну. Сколькі хрысціянаў? Дзесьці больш, чым мільярд. Ну, то як яшчэ па аднаму даведацца, то ўжо 2 мільярда будзе. І поэтому, ну, вельмі простая матэматыка. Але як жа вельмі важна абвяшчаць гэтае Евангелие. Канешне, Евангелие трэба абвяшчаць перадусім тым, хто не верыць, хто дзесьці заблукаў у жыцці. І поэтому Езус сёння гаворыць так: «Хто паверыць і ахрысціцца, будзе збаўлены». Так, усе тут прысутныя, напэўна, хрышчаныя, упэўнены ў гэтым. І поэтому вельмі так трэба зразумець, што прыняць хрост — гэта адно. Але калі мы становімся дарослымі, то таксама трэба і паверыць. Трэба верыць, трэба сваім жыццём паказваць, што я не толькі ахрысціўся і пра Бога забыў, але што жыву паводле гэтай веры. І калі сапраўды веру, то далей Езус навучае, што з'яўляецца плодам гэтай веры. Тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць такія знакі. У маё імя будуць выганяць злых духаў, будуць размаўляць новымі мовамі, змеяў рукамі браць будуць, і калі штосьці атрутае вып'юць, не зашкодзіць ім. І асаблівым чынам гэтыя два вобразы так прамовілі, бо яны такія, каб я ўбачыў змяю, то я хіба грабчэй бы за якую жанчыну запішчаў бы, каб яна тут была. Але тут не хапае аднаго слова. Папросту няма тут страху. І сапраўды, як чалавек верыць і давяраецца Пану Богу, то яму не трэба баяцца, што можа прыйдзе хвароба, бо ён тады прыме гэтую волю, бо такая воля Божая спакойна. З супакоем у сэрцы. Толькі якая ёсць наша вера? І наконец Езус гаворыць: «Тым, хто паверыць, будуць спадарожнічаць такія знакі. На хворых будуць ускладаць рукі, і яны выздаравеюць». Это яшчэ такі большы знак. Так, ёсць хваробы, ёсць розныя справы, але чы у гэты момант я прыходжу да Бога? Гэты момант тут паказвае, што Езус даў апосталам, а потым і святарам, і біскупам такую вялікую ладу, каб ускладаць рукі, каб людзі выздараўлівалі. Але чы я памятаю пра гэта? І вельмі так прыгожыя прыклады, калі сапраўды перад якімісьці складанымі аперацыямі, перад якімісьці вымаганнямі жыццёвымі прыходзіць да святара, каб паблагаславіў і каб наклаў рукі, бо сапраўды вера наша гаворыць, што калі яму давяраю, Пану Богу, то так гэта станецца. Поэтому Езус Хрыстус, які сёння увайшоў у неба, даў нам найважнейшае — надзею на жыццё вечнае. Ён увайшоў на неба і прыгатаваў нам месца. Поэтому в нашым жыцці маем усё зрабіць, каб менавіта апынуцца у небе. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Праз Езуса Хрыста, які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб мужна абвяшчаў Божую праўду і ўказваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб яны абвяшчалі Хрыстовае збаўленне ўсім народам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не разумее годнасці чалавечага цела, каб усвядомілі, што яно прызначана для ўдзелу ў жыцці вечным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто прабывае далёка ад сваёй сям'і, каб злучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і нашай парафіі, просячы Божага благаслаўлення, апекі святой сям'і і жыцця ў сапраўднай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Хрыстом, унебаўшэсце якога сёння святкуем, які з Табою жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Нумар 10. Хрыстос Пан, паўстаўшы з гробу, Алілуя, Алілуя, радасць даў свайму народу, Алілуя, Алілуя, да жыцця вечнага. Алілуя, Алілуя, дзеля грэшных прадаванне. Алілуя, Алілуя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ойча спрадвечны, пакорна складаем Табе гэтую ахвяру ва ўрачыстасць унебаўшэсця Твайго Сына. Дазволь, просім, каб праз гэты святы агонь дароў мы ўзнеслі нашыя сэрцы да неба, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Бо гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснай моцай Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой. Каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Асвяці ў моцы Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны Целам і Крывёю Сына Твайго, нашага Пана, Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая. Адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакоіць дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Божа мой, Ты падвіг неба, скрыты мяне. Табе молю сэрца, пакараецца, прад Тваёю вечнасцю освящается. Нашы пачуцці памыляюцца, толькі словы раскачаюцца. Што сказаў Сын Божы, праўда вечная, Слову Яму верыць, справядлівая. Боскасць Тваю прыдай на крыжы Душы чалавечнасць Твая Твая. Як злажыцца на крыжы, з верай прызнаю, што Ты. Астатні свеце Пана нашага. Лічылі крыніца нашага жыцця. Удзялі нас, каб жыццё такім, розумам і разважаць цябе. Велікае добры, Пане Езу мой. Подлы душу мою Ты прывёў сюды. Гэтай добра, здольна светам быць, а душы блажэнства светам вызваліць. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, Алілуя. Нам радасць прынёс, нам радасць прынёс, Алілуя, Алілуя. Паўстаў і жыве, паўстаў і жыве, Алілуя, Алілуя. Жыццё нам дае, жыццё нам дае, Алілуя, Алілуя. Крывёю сваёй, крывёю сваёй, Алілуя, Алілуя. Абмыў нас грахоў, абмыў нас грахоў, Алілуя, Алілуя. Ён смерць перамог, Ён смерць перамог, Алілуя, Алілуя. Ён Пан наш Бог, Ён Пан наш Бог, Алілуя, Алілуя. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты ўжо на зямлі даеш нам удзел у нябесных таямніцах. Просім Цябе, напоўні нашы сэрцы тугою па небе, дзе наша чалавечая сутнасць прабывае з Табою ў Хрысце Езусе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Кароценькія дзве аб'явы. З заўтрашняга дня распачынаецца навенна перад урачыстасцю Спаслання Духа Святога, а цяпер адбудзецца набажэнства маёвае, трошку кароценькае, заспяваем песню для малітвы, ужо без літаніі і благаслаўлення можна ісці да хаты. О Найсвяцейшы. Хостыя, вядзі нас на нябесны. Скончыўся наш шлях зямны, у Васпа сваё прымі. Амэн. Знаёмай хадзіны даносіцца звон, з'яўленне Марыі для нас весціць ён. Авэ, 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 Марыя, авэ, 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 Марыя. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакраманце, прыносім да Цябе ўсе нашы просьбы, прыносім наша жыццё і просім заступніцтва Тваёй Найсвяцейшай Маці. Сёння, ва ўспамін Маці Божай Фацімскай, асаблівым чынам просім аб тым, аб чым прасіла дзяцей маліцца: аб навяртанні грэшнікаў, аб навяртанні для кожнага з нас і аб супакоі ў свеце, асаблівым чынам у нашай краіне. Божа, прымі ўсе нашы малітвы, усе нашы інтэнцыі. Просім за сем'і нашай парафіі, каб у іх панаваў сапраўдная любоў і сапраўдны супакой. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны, плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, вайны, заразы, барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу Сакрамэнта, Усваяй вашы. Хрысціць, каб сумешчана святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай у нас спрагу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён. Праз Хрыста Пана нашага. Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Владыка і зямлі, і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, разважанне літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, Маці, Ты прыйшла з адным заданнем: ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз.